недооценил силу сям'і. І вось вынік. Вось вынік. Недооценил силу сям'і. Нектару няма, медадаю няма, а вунь. У іх сілушкі-то колькі. Так яны на цэлафане адбудавалі мне тут нейкую рамку самаробную. Выглядае фантастычна. Ось тут яна была прыклеена. Ну уявіце, вось і што мне рабіць. Мабыць, я яе неяк прыстасую. Не ведаю. Ну просто нейкі цырк. Эх, там ужо і перга. І перга ўжо там. І што яшчэ не ведаю. Спадзяюся, засеву няма. Ось так бывае. Трэба своечасова правяраць. У іншых сем'ях зусім няма такой карціны. А тут сілы вунь, як у вала. Паглядзіце, сябры, якая прыгажосць. Калейдаскоп нейкі. Вось яно як бывае. Вось яно як бывае. Неяк акуратна выражу, мабыць, прыстасую, каб на рамку падвесіць.